участие у неймавернай абсалютна акустыцы. Я была на рэпетыцыі, магу сказаць, што гучыць і як гэта ўсё ўзаемадзейнічае з арганам і дзіцячым хорам. Так што записывайце, калі у вас ёсць календары вечар нядзелі для таго, каб прабавіць яго у касцёле. А панядзелак будзе тэатральным днём, і пачнём мы яго о 15-й разам з вольнымі купалаўцамі і спектаклем «Валізка». Адпаведна, вельмі з радасцю і ахвотай вас запрашаем да гэтага далучыцца. Суботу скончым канцэртам Лявона Вольскага. Все, по-моему, тузы я дастала ўжо са сваіх рукавоў. З праграмай можна пазнаёміцца на сайце. Праграма ёсць тут у раздрукаваным выглядзе. Адпаведна, мне здаецца, што з гэтых 60 буду настойваць на сваім 3 імпрэз. Кожны і кожная знойдзе для сябе нешта вартае ўвагі, нешта цікавае, нешта над чым можна паразважаць, пасумаваць, пасмяяцца, сустрэць знаёмых, абняцца. Гэта ўсё, што робіць з намі штогод прадмова, і шчыры дзякуй гэтаму. І запрашаю для вітальнага слова Наталью Задзіркоўскую, гаспадыню гэтага... Нет, що? Да, мы запрашаем Алексея Бацюкова, супрацоўніка Музея Вольнай Беларусі. Наталя сёння не ў голасе, замена. Рады ўсіх вас вітаць. Сапраўды, у Наталі крыху праблемы са здароўем, поэтому давайте усе ў думках пажадаем ёй хутчэй паправіцца. А я ад імя супрацоўнікаў Музея Вольнай Беларусі рады вас усіх вітаць у нашых сценах. Гэта цудоўныя 3 дні, я ўпэўнены, будуць і для вас, і для нас. Ужо 3-й раз музей прымае на сваёй тэрыторыі, на сваёй пляцоўцы фестываль «Прадмова». Ну, я спадзяюся, што у вас усіх будуць гэтыя 3 дні насычаныя, што вы атрымаеце асалоду не толькі ад інтэлектуальнай кніжкі, але таксама ад нашай добрай атмасферы і цудоўнай архітэктуры, якая зараз вас акружае. Калі хто не ведае, то вы знаходзіцеся ў будынку, які ў 1899 годзе быў пабудаваны па замове арганізацыі, якая называлася «Ананімнае таварыства металургаў». Дзякуй вялікі. І яшчэ адна арганізацыйная абвестачка да моманту, калі мы пачнём, пра бяспеку. Вось на тым стале ёсць розныя стыкеры. З аднаго боку імі можна ўпрыгожыць што-небудзь сваё каштоўнае. Я вот збіраю з кожнага фестывалю прадмовак. Вот я 3-й фестываль тут арганізую і кожны год сабе што-небудзь дадаю тут. Калі вы не хочаце з'яўляцца на фотаздымках, калі для вас гэта небяспечна, калі ласка, дбайце пра сваю бяспеку, а мы будзем пачынаць. У нас склалася добрая традыцыя літаратурных дыскусій адкрыцця. Мы размаўлялі 3 гады таму пра тое, ці здольная літаратура нас паяднаць, раскіданых па свеце. А ў мінулым годзе размаўлялі пра Владзіміра Быкова і пра доўгую дарогу ад дома. Сёння Владзімір Караткевіч. І тэма нашай размовы, працытую знанага, любімага беларускага паэта. Ён прыйшоў і адзін нарадзіў Беларусь, і для першага разу някепска удалося. Паспрабуем паразважаць пра тое, наколькі гэта праўда. Паспрабуем паразважаць, наколькі гэта праўда. Адпаведна, запрашаю сюды на гэтую імправізаваную сцэну удзельнікаў дыскусіі. Сергей Шупа, калі ласка, рэдактар, перакладчык, чалавек, дзякуючы якому мы з вами можам прачытаць Мойша Кульбака, можам прачытаць цудоўных літоўскіх аўтараў, не толькі літоўскіх, але і сербскіх. Чалавек-энцыклапедыя, калі ласка, займайце якое-небудзь пасадачнае месца.
Андрей Хаданович, викладчик, блогер, перекладчик, редактор, поэт и вечно занятый телефоном Тихон Чернякевич, літературний критик, літературазнаўца, перакладчик, чалавек, які каторы год выхоўвае маладых беларускіх пісьменнікаў у школе. Маладога пісьменніка, пагаворым пра тое, што з гэтага атрымліваецца. І пачаць гэтую дыскусію мне б хацелася з увядзення паняцця, заяўленага... Мадэрátарка нашай дыскусіі, літаратуразнаўца Марына Казлоўская. Дзякуй. Пачаць хацелася б з увядзення паняцця нацыянальны міф, якое заяўлена акурат у назве. Што я разумела пад нацыянальным міфам, калі фармулявала для сябе, для гасцей тэму дыскусіі. Нацыянальны міф – гэта наш вобраз нас саміх. Тое, што мы пра сябе напісалі, тое, што мы прынялі і засвоілі, тое, што мы транслюем з пакалення ў пакалення рознымі спосабамі. Праз школьную праграму і праз канон аўтараў, якія ў гэтую праграму ўключаныя. Праз тое, якія помнікі стаяць на нашых вуліцах і наколькі ад нас гэта залежыць. Пра тое, якія імёны носяць гэтыя вуліцы. Сукупнасць вось гэтых уяўленняў нас, пра нас саміх, пра наша мінулае, пра нашу будучыню, пра тое, як мы выбудоўваем адносіны адно з адным. І, ўласна, пачаць мне б хацелася не, а можа быць, вельмі ў сувязі з Караткевічам, з пытанняў да ўсіх трох шаноўных гасцей, калі паспрабаваць апісаць нацыянальны міф сёння. Мы, беларусы, сёння. Якія мы? Ці самае прыдатнае для нас, што нас няма? Можа быць. Якія мы? І што цікава, людзі розных пакаленняў сёння ўдзельнічаюць у дыскусіі. Гэта таксама, мне здаецца, вельмі добрая нагода пагутарыць пра тое, як гэта змянялася. Адпаведна, першае пытанне такое. Як бы вы апісалі вось гэтае мы, наша беларускае, сёння, і наколькі яно змянілася з часоў вашага юнацтва? Вот калі вы ў юнацтве задумваліся пра гэтае пытанне, і у вас узнікала жаданне адказаць на пытанне «Я беларус, які я?», як бы вы тады у 20, у 18 сабе на гэтае пытанне адказвалі? Прапанаваў бы даць слова чалавеку самага далёкага ад нас юнацтва, Сергею Шупу. Без эйджизму, калі ласка. Ну, на жаль, это вельмі складанае пытанне, на якое цяжка мне сфармуляваць нешта кароткае і ёмкае. Таму што калі я вспомню маё дзяцінства, найперш, што такое, я нават не мог бы сёння сказаць, што я думаў пра сябе, што значыць я беларус. Але што значыць Беларусь, беларускасць, беларускае для мяне таго 60-х, 70-х гадоў. Гэта, мабыць, такі пераходны перыяд, калі проста пасля таго, як все беларускае ў выніку 30-х гадоў вайны і паваеннай зачыстак было закатана пад асфальт тотальна, у канцы 50-х пачалі прабівацца нейкія там парасткі, яны папрабівалі гэты асфальт, але ўсё роўна замацаваўся яшчэ, напэўна, ад 30-х гадоў, моцна развіваўся вось гэты штамп, што такое Беларусь, як бы ў агульнасавецкім кантэксце. Беларусь – это такая рэспубліка-партызанка, так што перш за ўсё это нейкія міталогіі, звязаныя з другой сусветнай вайной і такім значным удзелам у ёй беларусаў, і як ахвяраў, і як герояў-партызанаў. І плюс Беларусь – это вёска, это як бы вынік стагоддзяў сацыяльных працэсаў, якія ўплывалі і на
працэсы, перш за ўсё, культурныя, моўныя, этнічныя, калі проста Беларусь страціла свае вышэйшыя класы, якія на працягу стагоддзяў палінізаваліся, пасля русіфікаваліся, і Беларусь, і ўсё беларускае было загнанае пад сялянскую страху. А пасля таго, як была ў канцы 20-х, 30-х гадах знішчана фактычна вёска як такая, як сутнасць, гэтая вёска стала ўспрымацца як нешта вельмі адсталае. Мы, вось жыхары горада, дзеці асфальта, для нас всё вясковае было вельмі моцна, вельмі моцна стыгматызаванае. У дзяцінстве, напрыклад, вельмі вялікія праблемы мог бы мець чалавек у двух выпадках, амаль аднолькава праблематычных для вось такіх падлеткаў менскіх, такіх не цэнтральных, а нейкіх такіх ускрайных раёнаў, дзе фактычна асноўнае насельніцтва — это ўчорашнія вяскоўцы. Вельмі няёмка, складана і праблематычна было быць яўрэем і быць селянінам, ці выхадцам з вёскі. Былі ясна, што ёсць нейкія тэрміны, якімі карысталіся і для аднаго, і для другога, і гэтыя людзі проста адчувалі на сябе гэты сацыяльны ціск. І гэтая беларускасць была вось у такім сэнсе, плюс это яшчэ вельмі моцна падтрымлівалася школьнай праграмай, дзе мы чытаем такія вершыкі. Што такое Янка Купала? Янка Купала — это што я мужик, усе тут знаюць, як будзе гэты свет вялік, бо я мужик, дурны мужик, вот такое. Я мужик, беларус, пан сухі і касы. Гэта для нас был Янка Купала, і гэта для нас была беларуская літаратура, і гэта праз пашырэнне была вся Беларусь. І вось гэта той, я назваў беларускі міт, але мы ўсе ў гэтым жылі. Я памятаю, што беларусы проста сябе не ўспрымалі як асобную нацыю, я б сказаў. Хоць там сацыялістычныя нацыі, там это все фармулявалася вельмі прыгожа, але было нейкае пытанне ў канцы 80-х, кім вы сябе хутчэй адчуваеце ці ўспрымаеце, з прадстаўніком свайго карэннага народу сваёй рэспублікі ці савецкім чалавекам. З вялікім адрывам у гэтым спаборніцтве перамаглі беларусы, якія найменш адчувалі сябе беларусамі, найбольш савецкімі людзьмі. Яны абагналі і рускіх, і тым больш украінцаў, а ўсіх астатніх з вялікім адрывам. Вось это такі стан быў. Памятаю, Дубавец там у нейкім эсэ калісьці пісаў: у войску прыходзіш і ты пытаешься, хто ты? Ну, чалавек скажа там: я эстонец, я кыргыз. Беларус скажа: я сержант. Вот такое. В сэнсе, ему на галаву не прыйшло, што чалавек сам сябе характарызуе паводле вось сваіх каранёў, паходжання, і вось недзе на такім узроўні яно было. Гэта той базавы ўзровень, на які мы выйшлі пад 70-е, недзе да 70-х гадоў. У Менску, па-мойму, здаецца, беларускія школы апошнія зачыніліся за ненадабнасцю недзе пачатку да сярэдзіны 60-х, бо ніхто туды не вёў дзяцей. Не таму, што там нехта это... Проста сітуацыя была падрыхтавана, яна пачала рыхтавацца яшчэ ў 29-м годзе, і вось яна дакацілася. Плюс вайна, калі пад нямецкай акупацыяй эта беларусізацыя падакупацыйная прайшлася, што яшчэ бы наклала пячатку на ўсё беларускае вельмі цяжкую, і яшчэ на 10-15 гадоў людзі баяліся з гэтай беларускасцю мець нешта агульнае. І вось это все складваецца ў такую не вельмі лёгкую карціну, і тое, што мы сёння тут сядзім, вось так пра это все гаворым, пасля 50 гадоў, вось ад таго моманту, пра які я кажу, гэта такі гістарычны цуд, я лічу. Дзякуй вялікі. Андрэю, падзелішся? Ну, я таксама некалькі эмпірычных такіх рэчаў дакіну, яны не будуць супярэчыць таму, што Сергей сказаў. Мне здаецца, маё пакаленне, я вучыўся у школе ў 80-х, не фігуральна, а вот так з 80-го да 90-го, усе 80-е, куды прыпала ўсё, і загніванне канчатковая, маразматычная з савецкай сістэмы. Я памятаю маіх бацькоў, якія
абраготваліся каля тэлевізору. А зараз глядзі, сынку, зараз Брежневу прычэпяць яшчэ адзін медаль, яшчэ адзін ордэн. І вось гэтага ён абавязкова пацалуе. Мы страшна з гэтага смяяліся, прыколваліся. Пра беларусаў і Беларусь любілі казаць, але гэта была чароўная зорка на савецкай ялінцы. Я думаю, што гэта была вішенька на савецкім торце. Вішенька была беларуская, але яна была як бы непаўнавартасная без торту. Але і торт быў непаўнавартасны без гэтай вішенькі. Бацькам хапіла розуму не вызваліць мяне ад беларускай мовы, але памятаю, як я памылкова там у 5 гадоў замест беларускай кніжкі ў рускім перакладзе узяў беларускую кніжку ў арыгінале і стаў Якуба Коласа чытаць. Мама, расейка этнічная, радавалася, як ліха ў яго выходзіць, а тата пераймаўся, ці не сапсуе ён сабе рускую мову. А яшчэ з стрыечнай сестрычкай, якая з Ленінграда прыехала, мы штосьці ў такім, ці то ў календарыку, ці то ў газеце «Шлях да камунізму» беларускамоўны. Мы чыталі беларускамоўны верш. І вельмі нам падабаўся радок «Самай лепшай». Так мы рагаталі, не маглі ад «Самая» і «Лепшая». Потым я здагадаўся, што гэта «Самай лепшай». Потым я нават здагадаўся, што мелася на ўвазе. Беларускія каштоўнасці, безумоўна, былі, але прапушчаныя праз вось гэты торт. Памятаю, як у Крыме з мамай выходзілі з адкрытага кінатэатра пад зоркамі, пад цёплым летнім небам, напалоханыя, бо быў двухсерыйны фільм, трылер Валера Рубінчыка «Дзікае паляванне караля Стаха». Мама з гонарам мне казала, гэта наш, мне годзікаў 5, я радуюся, гледзячы на ўсе гэтыя кашмары. Мама кажа, глядзі, вот поўная кіназаля, гэта наш беларускі аўтар. Кажа, мама, па-руску, пасля прагляду той «Дзікай ахоты караля Стаха», ну, якая ёсць. Вельмі ганарыліся 3 беларускімі дасягненнямі. Дзіцячымі фільмамі Беларусьфільма. Мне і зараз яны здаюцца класнымі, прарыўнымі, дзесьці яны апярэджвалі свой час Леаніда Нечаева. Можна спрачацца, наколькі ён да Беларусі мае дачынення. Але Стэфанію Станюту я памятаю ў яскравых эпізодных ролях гэтых дзіцячых блокбастараў. Вельмі ганарыліся дасягненнямі Эдуарда Малафеева і менскага «Дынама», якое выйграла чэмпіянат СССР. Мне якраз далі білет юный дынамавец, і я ў гэты год бесплатна хадзіў у сектар за брамай. Сетка за брамай шмат разоў пасля беларускіх удараў як бы уздрыгвала. Ну і трэцяя рэч, і сёння бессумнеўная для мяне, гэта трыумфальнае 6 песняроў у небе беларускай музыкі. Праўда, маім аднакласнікам больш падабаліся верасы, а калі я сказаў, што песняры нашмат лепшыя, мяне абазвалі калгаснікам. Як бы вот моднасць, відаць, Мулявін як бы ўжо не ўспрымаўся як рэвалюцыянер, ужо ўспрымаўся як класік, які проста займае сваё месца. Вось такое. Ну і генсекі паміралі. Нам вельмі падабалася смерць кожнага генсека. Гарбачоўскі прыход да ўлады не спадабаўся, бо не вызвалялі ад школы. Вот Брежнеў памёр, Андропаў памёр, Черненко памёр, усіх вызвалялі ад школы. Мы гулялі на лесвіцы у
войнушку. Сусед вылез, вы чего, Андропов помер. Мы разрагаталіся чамусьці. Я вот уже третий раз згадываю рогат. Веселое у мяне дзяцінства. Мабыць, мы былі дысідэнты. Мы адзначылі гульнёю войнушку. Смерть галоўнага КГБшніка. Тихон, меняем эпоху. Да, ну у меня эпоха уже ближайшая. Увогуле, нацыянальны міф, по-моему, это адзін з наратываў, які прабіваўся досыць складана, в прынцыпе, да кожнага. І з маіх раўналеткаў, я думаю, і са старэйшых удзельнікаў дыскусіі таксама. Бо, скажем так, ён не быў неяк асабліва маркіраваны, то бок я пайшоў у школу пад чырвона-белым сцягам, але гэта быў абсалютна нейтральны сімвал. Ён просто вісеў на школе, іграў гімн без слоў тады, савецкі. Вось, і мы урачышта штосьці там абяцалі, чыталі вершы, па-беларуску, здаецца, таксама. Вось, потым атрымлівалі кніжачкі. Я памятаю, першая беларуская кніга, напэўна, ў маім доме з'явілася, мама настаўніца рускай мовы і літаратуры. У нас не было беларускіх кніг зусім. Але туды ў школу хадзілі вельмі часта у пачатку 90-х гадоў такія дзіўныя людзі, якія проста грукаліся ў дзверы і казалі: «Добрый дзень, мы зойдзем на хвіліначку, у нас тут вось два чемаданы кніжак». І вось адзін з такіх прыходаў, хтосьці прыпёр кнігу «Вялікія славутыя старажытнага свету». Там, здаецца, Перыкл, такі без вачэй на вокладцы. І гэта была кніга, якая мне адразу ўпадабалася, бо я любіў чытаць пра гісторыю. І адтуль вось па-беларуску даведаўся пра існаванне Арыстоцеля, Платона, Геракліта Цёмнага і ўсіх астатніх светлых асобаў старажытнага свету. Потым нам прынеслі падручнікі МРБ, такія бел-чырвона-белыя, у мяккіх вокладках, дзе быў канцэнтраваны Ермаловіч, па-мойму, выціснуты на абсягу 120 ці колькі там староначак этой брашуры. І мы, канешне, гэта прынялі абсалютна некрытычна і дагэтуль карыстаемся многія з майго пакалення. Канешне, слухалі радыё, глядзелі тэлевізор, там выступаў Лявон, там Уліс выступаў, там Крама, все астатнія беларускія гурты. Ну і гэта было цікава, было каштоўным, таму што музыку хацелася слухаць. Дома пласцінак беларускіх не было, уключай тэлевізор, глядзі. Ну, там было даволі шмат тады перадач. Аксана Анатоль вечар, хіт-парад, кліпаў, часам канцэрты НРМа, там па БТ, там гадзіны паўтары-дзве, у 7 вечара включай, слухай, глядзі. Ну і, канешне, гэта дадавала нацыянальнаму міфу цалкам сабе рэальнае уцялесненне. Потым, калі ўжо літаратура пайшла, то гэта, скажем так, для мяне ўвогуле міф, можа быць, не толькі для мяне, можа, для старажытных грэкаў таксама, это тое, што цябе зачапіла і засталася ў памяці. Вось, то бок, такі беларускі літаратурны міф мяне вось акурат з Караткевіча і Быкова пачаўся, таму што ён былі у падручніку, это «Жоўты пясочак» быў. І, власна кажучы, Владимир Семёнович ва ўсім сваім аб'ёме. І пасля гэтых некалькіх там дзесяткаў сторонак я адразу пайшоў у школьную бібліятэку, дзе там у мяне ўжо быў 5-й фармуляр на мяне выпісаны, таму што я там браў, выграбаў ўсё з паліц, што было. Ну і взяў збор твораў беленькі Владимира Семёновича і чорненькі Васіля Владимировича. Ну і гэтакім чынам пагрузіўся, што дагэтуль, можна сказаць, і не магу. А памятаеш першы тэкст гэта, які тебе зачапіў у Караткевіча? Ой, я думаю, что это все-таки были колосы, хотя у подручнику были не яны. Там было что-то з апавяданнем. І былі вершы класныя, да. То бок для мяне паэт Караткевіч, ён не меншы за празаіка. І ну, гэта вельмі яркія, экспрэсіўныя, такія адразу б'юць табе кудысьці ўнутр радкамі сваімі. Вось, і так, ну, так і зачапіла, так яно і пайшло. І я думаю, што
Я тут тільки розповідаю свій власний досвід, але він досить типовий для моєго пакалення. Бо це сапраўды, ось нас переїхали гэтым камбайнам, Кулінковіцьким, Караткевіцьким. Я памятаю 7 клас, мяне пераехала дзікай ахотай. Першы раз Караткевіч у жыцці прачытала па-руску ў перакладзе на рускую мову. Ага. Андрей. Я на секундочку улезу, может быть, гэта будзе крок назад на хвілінку, але гэта цікавая, может быть, хвілінка. Маё галоўнае дзіцячае ўражанне літаратурнае. Мяне бацькі, мне было ці то 4, ці то 5 годзікаў, тата вырашыў амбітна звадзіць на ранішнік навагодні, але нікуды-небудзь, а ў дом літаратараў на Фрунзе 5. Але так сур'ёзна сказал, глядзі, тут будуць дзеці пісьменнікаў, мабыць, ты ж беларускі верш падрыхтуй Дзеду Марозу. Но я вывучыў Грахоўскага, дагэтуль ведаю яго на памяць, вельмі прыгожы верш. Я спазніўся і стал у канец у хвост чаргі. Дзеці ўжо расказвалі, як бы. Але чым бліжэй падыходжу, тым ніжэйшы мой настрой. Бацькі падманулі. Усе гэтыя пісьменніцкія дзеці адзін за адным, адна за адной расказваюць Дзед Марозу вершыкі па-руску. А я ж рускага не вывучыў, я уже вывучыў Грахоўскага, і вось пераадольваючы робасць, я пачынаю першы такі дзіцёнак там чытаць Дзед Марозу. А тут пераклініла Дзед Мароза. Дзед Мароз чуе і пераходзіць на беларускую мову, пачынае мяне хваліць, пачынае штосьці прыгожае расказваць. А беларускую мову я чуў толькі з радыё альбо з тэлебачання, ад жывых людзей ніколі, толькі вось гэтыя сімуляцыі гукавыя альбо візуальныя. Вось Дзед Мароз быў першай казачнай істотай, якая паразмаўляла са мной па-беларуску. Я зразумеў, што беларуская мова Дзед Марозаў. Потым я забыў гэты стэрэатып, але калі Вольскі з кампаніяй зрабілі геніяльны святы вечар, мне гэты Грахоўскі, мне гэты Дзед Мароз згадаў, безумоўна. Я таксама упарта чакаў калядаў, толькі, можа быць, не ведаў. Хацела трошкі вярнуцца да таго, пра што казаў Сергей, пра тое, як у 60-е выглядала гэтая дзіўная расцяжка, якая літаратурай аднаўлялася і якая транслявалася як беларуская. То бок, з аднаго боку, вось гэты недабіты да канца міф вёскі, які ўзнік у 19 стагоддзі. Зразумела, чаму ён узнік, бо не было ні на што іншае абаперціся, і мы пачалі канструяваць гэтага пана Сахі, касы, дурнога як варона, які мусіць дайсці да таго, што ўрэшце зразумее, што трэба людзьмі звацца, і там і не толькі хлеба, солі, але, можа быць, яму яшчэ прыкласці зямлі волі і гэтак далей. То бок, апагеем вот гэтага ўсяго ў літаратуры зробіцца палеская хроніка, і адзін з такіх тыпавых вобразаў, якія нам прапануе літаратура беларуса, ну вот, дзятлікі мы з вамі. Едзеш у мінскім метро, і так, вот Васілёк, і вот яшчэ адзін Васілёк сядзіць, да? Гаспадары, але пры гэтым прывязаныя да зямлі страшнай, пры гэтым дзіка недаверлівыя да свету, ваўкаватыя, і вот гэта вобраз, які транслюецца, да? Вобраз няўдачніка. Бо дурань ні зямлі, ні Ганны. З іншага боку, вобраз чырвонага чалавека, на які так ці інакш працавала ўся ваенная літаратура, якая там ранні Быкаў, это пра все-таки, да? Больш пра савецкага чалавека, чым пра беларуса. І, адпаведна, это абсалютна іншая нейкая ідэнтычнасць. І на гэтым полі раптам, як камар сярод варожага мора, як ён пасля сам напіша, узнікае Караткевіч. Якую альтэрнатыву і чаму ён шукае? Вот мне б хацелася задаць, можа быць, Андрэю гэтае пытанне. Чаму у Караткевіча не атрымалася прыняць адзін з двух прапанаваных варыянтаў?
чырвоны чалавек ці селянін? Чаму было цесна ў адным і ў другім? Як табе здаецца? Ну, мне здаецца, ён не першы такі у беларускай літаратуры, хоць відочнейшы, калі параўноўваць з Максімам Танкам. Ён такі наступны, у якога далей пайшло. А ён выскачыў з матрыцы беларускай савецкай адукацыі, як на мяне, шчаслівым чынам. Зараз страшна непатрыятычна будзе тое, што я скажу. Я паступаў на філфак, на беларускі быў 1 і 2, можа быць, конкурс. На рускі быў 5,5. І вельмі не хацеў у войска, але яшчэ мацней не хацеў кудысьці, дзе ёсць недабор. У прынцыпе, пакуль я асабіста не пазнаёміўся ў сярэдзіне філфаку з хлопцамі з беларускага аддзялення, я на расійскім вучыўся, з Юрасём Бушляковым і Валерам Булгакавым, усе мае стэрэатыпы апраўдваліся. Заняткі беларускай мовы. Праблема не ў тым, што яе было мала, праблема была ў якасці выкладання таго, што было так мала. І з беларускай літаратурай праблема не ў тым, што гэта быў толькі 1 год з 5, а замежную 3,5, а рускую 3,5 ці 4. Тыя, хто прыходзіў, яшчэ і не вытрымлівалі. Намеснік дэкана Лазоўскі тагачасны, ён был кіраўніком беларускага як бы аддзялення, уручаючы мне дыплом за даклад пра Шарля Бадлера, якога я потым буду на беларускую выкладаць, кажа, за Шарля Бодлера. Я паспрабаваў яго паправіць, Бадлер, ён кажа, не, па-беларуску будзе Бодлер. Ну, пайшоў я з гэтай думкай, другакурснік 2-го года. На гэтым фоне і сярэдні, калі маляваць партрэт беларускага савецкага пісьменніка, то 95% відаць тэкстаў ён прачытаў вялікай рускай літаратуры, якая ніколі не была замежнай, якая была таксама сваёй. І на фоне таго, што выбіралася, ого-го, што беларускае, нават гэта было нашмат прывабнейшым, і людзі да гэтага рускага цягнуліся. Барані Божа прачытаць што-небудзь замежнае не па-руску. Беларускі дзеля чаго я зараз багомлю сваіх старэйшых калегаў, включна з прысутным тут равеснікаў, паслядоўнікаў малодшых, мы робячы беларускія пераклады. Усе ёсць стэрэатып, пераклад збліжае народы. З выключэннем як бы справы, калі перакладаеш з рускай, альбо перакладаеш на беларускую тое, што пераважна усімі чыталася па-руску. Гэты пераклад аддаляе народы. Гэты пераклад канкрэтна ставіць на дыстанцыю ці спрабуе паставіць на дыстанцыю суседні рускі народ як суседні, а не як гэты, які невядома колькі месца ў сэрцы прымае. Максім Танк меў польскую мову. І усе дзесяцігоддзі адсюль гэты геніяльны верлібрычны прарыў. Максім Танк чытаў Чеслава Мілаша з шуфляды, як бы калі нікому нельга было чытаць эмігранта. Ён з ім яны зведалі аднога з Вільні, яны равеснікі, іх лёсы. Ён мог глядзець на Мілаша як на варыянт самога сябе, што было б, каб я павярнуў у іншы нейкі бок, ён мог яго лаяць у дзённіках, але ён чытаў. Караткевіч з 49-го года, 19-гадовы, позна, як на той час, паступіў на
думаючы, што будзе, відаць, вялікай рускай культуры вучыцца на рускі філфак, але кіеўскага універсітэта імя Шэўчэнкі, і пайшоўшы рускамоўным юнаком, вярнуўся праз 5 гадоў. Вот ёсць два такія народы, можа быць, нашмат больш, але мы сутыкаемся з палякамі і украінцамі. Яны дазваляюць сабе палітнекарэктнае пытанне. Калі ты беларус, чаму ты не гаворыш, не пішаш і гэтак далей па-беларуску. І ўнутры Беларусі гэтае пытанне альбо не задаецца, альбо яно чымсьці абсурдным выглядае. А як толькі ты выскокваеш, гэтае пытанне агарошвае. Думаю, задоўга да мяне гэтае пытанне агарошыла Владзіміра Семёнавіча, тады Володю Караткевіча, як ты цытавала, да, на беразе Дніпра. І пасля першага курса гэтага універсітэта ўжо была задума дзікага палявання, а пасля 5-го, у 54-м скончана, як бы створаная, сфармаваная асоба, паліглот, чалавек здольны там на 4-5, не лічачы стылізацый, мовах ствараць цікавыя тэксты. Чалавек, які ўсё сваё жыццё будзе чытаць крышачку больш, чым ягоныя сучаснікі, які будзе цытаваць крышачку больш, чым ягоныя сучаснікі. А сучаснікі, можа быць, нават не будуць усведамляць, што гэта цытаты. Христос прызямліўся ў гародні, асацыюецца з чымсьці. Карла Леві Христос спыніўся ў Эбалі, напрыклад. Да? Дзе-небудзь у рафінаваным асяроддзе, ох ты, ну не было слова постмадэрнізм, але відавочна ён да гэтага прыходзіць. Таму, калі гавораць, што Караткевіч апярэдзіў свой час, я цалкам згаджаюся, толькі пярэчу тым, хто звычайна гаворыць, ён на большую колькасць крокаў апярэдзіў свой час. Ён на большую колькасць часу, на большую колькасць крокаў, чым Ларыса Геніуш альбо Зенон Пазняк апярэдзіў свой час. Таму ён не савецкі і не антысавецкі. Ён у тым космасе, дзе гэтыя падзелы, дзе да гэтых падзелаў дадаюцца такія штукі, як гульня, як абсалютна неабмежаваная свабода творчасці. Мальераўская «я бяру сваё дабро там, дзе я бяру», там, дзе з сумоўнікамі, суразмоўцамі уже Інгмар Бергман з яго 7-й пячаткай, ён можа красці у Бергмана 7-й пячаткі сюжэт, і якую сам Бергман скраў з падстакгольмскай фрэскі «Рыцар гуляе ў шахматы са смерцю». Толькі ён крадзе не толькі ў Бергмана, але ў Ільфа з Петровым адначасова. Ягоны рыцар не толькі грае са смерцю і прайграў бы, але яшчэ і як наш геніяльны гросмейстер, да, яўрэйскі, крадзе у смерці з дошкі ладдзё. І вот это высокае і нізкае, да, гэтае спалучэнне неспалучальнага, гэтае забітае стагоддзямі з часоў барокка, на якім на беларускіх землях усё трымалася, дыскордія, конкурс, спалучэнне неспалучальнага, што як бы не толькі асветніцтва, пра што часта не толькі рэнесанс, як бы незнаёмы нашым усходнім суседзям. Вось такія барочныя гульні, спалучэнне неспалучальнага, гэта таксама заходняя межа Еўропы ў культуры, і пачынаецца яна з нас. Вылузнуўся, бо чужая адукацыя, іншая адукацыя, гарадскі хлопчык. І ён такі, здаецца, як Богданович для паэтаў 21-го стагоддзя. Чалавек, які для сябе выбраў беларускую мову, вывучыў і стаў на ёй пісаць. То бок гэта такі свядомы выбар. Караткевіч, які робіць гэты выбар, таксама для нас пэўны прататып дарастання, прыходу да беларускага. Калі зірнуць, на працягу 20-го стагоддзя беларуская літаратура спрабавала
сканструяваць міф, але сканструяваць яго з пазіцыі сялянскай нацыі вельмі складана. Бо сялянская нацыя, нацыя без каранёў. 3 пакаленні, да? Пасля крыжы абвальваюцца, імёны забываюцца. І хто твой продак? І камароўская хроніка Максіма Гарэцкага, як спроба сягнуць глыбей, бо міф немагчымы без укаранення. Раманы Чорнага, той цыкл, які ён прыдумвае для сябе, паглядзець, як базавыя нейкія паняткі мяняюцца са стагоддзя ў стагоддзя і зноў жа нейкім чынам укарэняцца. Нават палеская хроніка, сягнуць хаця б глыбей на некалькі пакаленняў і паглядзець, як мы эвалюцыянуем, як мы мяняемся. Гэта все туды ж. І тут Караткевіч з яго гэтай амбітнай задумай, вот вам, колькі там, 78 тамоў літаратуры, я вам напишу гістарычнай, для таго, каб вярнуць гэтае адчуванне укарененасці сябе на сваёй зямлі. Сергею, а як вот там, дзе ты сяржант, гэтае гістарычнае чыталася? Я магу гаварыць як бы ад імя майго кола. Ну, вядома. Это гарадскія дзеці, бацькі, якіх прыехалі фактычна з вёскі. Першае пакаленне. Мы гараджане, першае пакаленне, якое нарадзілася ў горадзе. І ну, вось мы расцем, мы такія там лічымся, што мы вельмі там разумныя, хітрыя. І некалькі элементаў, якія вось цякуць у нас в нашай крыві, там, ці там это рок-музыка, это польскае радыё, едынка і труйка, гэта блізкасць Літвы, дзе ты прыедзеш, проста езжаць людзі ў Літвы, ці ў Друскенікі, і бачыш там народ як бы зусім побач, але гаворыць на нейкай сваёй мове, якую ты не разумееш, пішуць лацінскімі літарамі, і штосьці нейкую, гэта дае імпульс нейкай, ці то зайздрасці, ці што. І ты на нейкі момант задумваешся, што халера, мы ж таксама маем нешта сваё. Вот не вось гэтае шэрае савецка-расейскае, але вось сваё, але чамусьці яно забітае, ніхто яго няма ўваходу, няма доступа да гэтага свайго, і таму мы як бы адчуваем сябе непаўнацэннымі побач з такімі літоўцамі, я ўжо не кажу там пра эстонцаў ці там грузіна, умоўна кажучы. Вось. І тут падае нам на галаву Караткевіч, і все гэтыя кантакты замыкаюцца. Ён разбурае вось гэтую сацыяльную канструкцыю таго, што лічыцца беларускім, таму што ён раптам у сваімі гістарычнымі тэкстамі пашырае сацыяльную базу беларускага этноса ледзь не там да каралеўскіх узроўняў. Там проста ясна шляхта, якая ніколі не лічылася, это былі нейкія польскія прыгнятальнікі, там паныці, рускі царызм, памешчыкі. А тут раптам нейкая беларуская шляхта, мне спадабалася назва газеты «Шляхта камунізму». Так? І гэтая беларуская шляхта, якая там сцягае, не ведаю, тыя загорскія там пачынаюць там у нейкіх катакомбах дзесяткі стагоддзяў назад, это ўжо нас адсылае да лабірынтаў Ластоўскага, дзе таксама спробы былі дакапацца да нейкіх каранёў, не ведаю, там хетска-арыйскіх беларускага народу. Караткевіч это робіць у нейкіх разумных рамках, у яго гэтая гісторыя вельмі праўдападобная і таму яшчэ прыгажэйшая. Яно не было, такога не было, але магло б быць. Это не ёсць нерэальныя фантазіі. І ён проста паказаў, што беларус это не толькі я мужык, дурны мужык, пан сухі і касы, а гэта і вось такое нешта. Гэтыя людзі, і прычым ён пра гэта гаворыць так, як бы пра гэта все ведаюць. Ты чытаеш это дзікае паляванне караля Стаха на походзе, а вот там тое, вот там тое, вот это нейкія такія выкалупвыя дыаменты гістарычна-культурныя, але робіць выгляд, што гэта ж ну і так все ведаюць. Это ж мы ж там выраслі, мы такія, мы нармальны, моцны народ, такі все іншыя. І вось гэта ён даў. І сапраўды вось это расплюшчыла вочы, і ты бачыш, што ёсць за што зачапіцца.
Хоць это шмат у чым было міталізавана і містыфікавана, але і гэтая містыфікацыя і гэтая міталогія нам сёння выглядаюць і адчуваюцца больш рэальныя, чым тая рэальная, сапраўдная, нудная, нецікавая, сумная, трагічная гісторыя, якая асабліва не дадае нам стымулу, каб неяк адчуваць сябе не горшым за іншых. І так вось мы прыйшлі да гэта, а пасля наступны момант, наступнае кароткае замыканне, калі ты раптам сустракаеш некага, які думае гэтаксама і прайшоў той самы фактычны шлях. Што я чытаю таго самого Занзібара, і я бачу, што я тыя самыя крокі прайшоў. Сам. Так, абсалютна нічога не ведаючы. Вот так як сам чалавек, вот нейкія лётаюць гэтыя споры, ты гэтыя споры ловіш, і вось яны цябе вядуць, ты ўжо наладжаны на гэтую хвалю, і яно ўжо непазбежна прыводзіць цябе туды, куды прыводзіць і іншых такіх самых, як ты. І калі ты бачыш, што такі не адзін, так ты яшчэ больш адчуваеш сябе нармальным, што гэта нармальна. А як это, прычым это не адразу прыходзіць. Я таксама сядзеў у Крыме, у адкрытым кінотэатры, але тады, это быў нейкі 77-й, тады я паглядзеў «Потоп». Таксама там 4 серыі было, два вечары запар па 2 серыі. І яно там класна, там такое там сюжет і все, это кмічыць там і все. А ён нейкі поручнік варшанські, і ты там чуеш, і ты разумееш, вот это все люди, якія сядзяць вакол цябе, ім это нафиг нічого не гавораць. Это для іх, не ведаю, марсіанскія хронікі нейкія. А ты думаешь, это вось наша, і это наша гісторыя, ясна, там яна і польская, і літоўская, але мы таксама там былі. І вось пачынае, вот і это ідзе такая тонкая, такой fine-tuning вот этой хвалі, якая цябе і прыводзіць. Ну, а пасля там уже пакацілася, пайшло. Пасля все, Караткевічам быў спецыфічны ў гэтым сэнсе, это можна пра яго падрабязней гаварыць, што там ён яшчэ даў. Ну, вось я так у агульных рысах вось гэтае, што ён проста пашырыў сацыяльную базу і нейкія такія цікавосткі, нейкія дэталі, нейкія цікавыя, забаўныя гістарычныя моманты, якія, можа, адзінкава недзе сустракаліся, ён недзе ў нейкіх там старых актах пазнайшоў, ён зрабіў іх проста такім нейкім агульным месцам і шырока... Як дзядзькаванне. А? Як дзядзькаванне. Як дзядзькаванне. Кожны, все ж ведаюць дзядзькаванне, наш. Пасля паспрабуй знайсці, прагуглі, што такое, ты нідзе не знойдзеш, таму што фактычна яго не было. І так там паўсюль, што ясна, што там крымінальная справа там роду Дастаевскіх, это як бы все ведаюць і так далей. А ён пра это піша, як проста пра... І ты таксама пачынаеш глядзець на свет, і ты таксама проста ведаеш, што у цябе за табой, за спінай ўжо пад нагамі глыбокі там фундамент, падмурак, гісторыя, і ты можаш паехаць і казаць, я беларус, а не проста сержант там ці нешта. А хто ты беларус? Я памятаю, у войску я таксама, я першы раз дзікую паляванне трапілася, быў у Малдове ў Будатрадзе, і нехта тады прывёз, якраз выйшла ў Нёмане пераклад у 3 нумарах. Гэтыя нумары хадзілі, і вось там я першы раз выпадкова прачытаў. Пасля ўжо прыехаў у Менск, я ўжо ў інстытуце вучыўся, як Владзімір Семёнович сказаў, што папулярнасць — это калі твае кнігі крадуць з бібліятэк. Я скраў кніжку з інстытуцкай бібліятэкі, як скраў. Я яе як бы згубіў, прынёс на замену 3 кніжкі вось гэтых макулатурных, там дэтэктывы, там такія, цёткі былі страшна шчаслівыя. Шейка беларуская там фігня, не шкада. І вось так, я яе скраў. Але калі пасля я быў у войску, недзе я знайшоў спецыяльна расійскае ўжо выданне «Дзікага палявання» і даваў сваім калегам чытаць, маскоўскім. Я кажу, оно так интересно, вот все время какая-то Беларусь, многое спорно. Почему вот это вот все? Вот зачем это? Вот это мне как бы непонятно. А мы гэта вось просто дыхалі гэтай Беларусью, потому что ей не было ніколі да яго такой. Вось.
Дзякуй вялікі. Давайте глядзець, выцягваць. З аднаго боку, нацыянальны міф – гэта пра траўму і пра тое, як мы яе перажываем. І нам хапала гэтага. Уся беларуская літаратура пра траўму. Пра тое, як несумяшчальна з жыццём мы існуём, але пры гэтым працягваем стагоддзямі змагацца. І гэта стамляе быць гістарычнай нейкай ахвярай. І тут у Караткевіча адбываецца гэтае вяртанне да герояў. Да таго, што, аказваецца, не ёсць гэтая нізкая, умоўна кажучы. Да? Вот, Андрей у катэгорыях барока пра гэта разважаў. Не проста нейкая нізкая культура. Вот это вот сялянская, якую з 30-х прыніжалі праз ідэатызм вясковага жыцця. Праз тое, што ну вот это каўтун нейкі, да? Што там? Это самобытность. Что это народность? Это примитивность. Это не варта уваги. Заганяючы беларускую культуру, беларусаў вот у гэтае гета, бо сорамна быць беларусам, бо ты чалавек на сваёй зямлі другога гатунку, а то і трэцяга, можа быць, якога-небудзь. І тут раптам, это то, што Караткевіч называў кудзелі-шмудзелі, тое, што яго так, вот, калі все зводзілася вот да гэтага. І тут раптам узнікае гэтая шляхецкая культура, і міф ахвяры ператвараецца ў міф героя. І тут вельмі цікава, што за падзею ён выбірае, а ў міфе мусіць быць такая падзея, і пра стварэнне свету, і пра тое, да? Ну, мы ж мы з вамі пра такую гісторыю існавання нацыі. І, уласна, цікава, якую падзею ён выбірае ў якасці вузлавой, паваротнай для нас, і якога героя ён выбірае вузлавым і паваротным для нас. Можете сказаць, што за падзея, дарэчы, што я тут? У Караткевіча такая паваротная для нас. Каліноўскі паўстане 63-го года чамусьці. І з яго вырастае вось гэты... Вот давайте не Давай. паўтараць памылку сучаснікаў Караткевіча. Ён бачыў падзею адну і тую ж з некалькіх бакоў і ў кантэксце. Мы кажам беларускае паўстанне 63-го года Каліноўскага. Ну, паўстанне ва ўсёй як бы на вялікім княстве, на землях Рэчы Паспалітай, паўстанне, якое адбываецца ў Польшчы, якое адбываецца ў Літве, якое адбываецца ў Беларусі. Давайте не дзеліць герояў і не перацягваць коўдру. Няма задачы перацягваць коўдру, але мы будуем свой міф. І Караткевіч будуе свой міф, выкарыстоўваючы героя многіх краін. Это такая штука. І мне б хацелася, ён выбудоўвае вось гэтыя вобразы, з якімі можна сябе асацыяваць, з якімі вот как-то сябе да Васіля Дзятліка прыкласці дастаткова праблематычна, асабліва калі ты вырас у горадзе і табе прапануюць там. О, класна узгадала гісторыю са свайго настаўніцкага жыцця. Дзеці адказвалі мне аднойчы на тэст па змесце па мележу, і фраза ў іх была такая: «Васіль Дзятлік узяў касу і пайшоў араць». І вот уявіце, ну, это адносна таго, наколькі ёсць гэтая дыстанцыя. І тут мужчынскія вобразы. Жанчыны ў Караткевіча атрымліваюцца трошкі менш пераканаўчымі, шчыра кажучы. Возьмем Андрэй... Станоўчыя гераіні, у яго цудоўныя сцервы. Жыццё, амбівалентныя, складаныя персанажы. Вучыла. Ёсць Андрэй Беларэцкі, ёсць Алесь Загорскі, ёсць Гервасій Выліваха. Давайте, шановныя беларускія мужчыны, паспрабуем апісаць гэты вобраз. Калі беларус герой Караткевіча, то ён які? Ну, з аднаго боку, ён максімальна адрозніваецца вось ад сапраўды селянскага вобраза. Я гляджу увесь час на
жывога класіка і настаўніка свайго літаратурнага, які шмат у чым працягваў, прынамсі, мне здаецца, што працягваў гэтую караткевічавую магістральную лінію туды, на святло, дзе цеплей, дзе няма вечнага авітамінозу беларускага, вечнай адмарожанасці, вечнага быкаўскага фіналу. Караткевіч, мне здаецца, па-чалавечы не ўмеў і не любіў прайграваць. Быў чалавекам азартным. Вот паглядзіце, як цудоўна, як ні ў кога ў літаратуры у Караткевіча б'юцца падлеткі і перамагаюць, калі трэба, меншымі сіламі, з большымі сіламі. Нейкі азарт, драйв, харызма іх трымае. Караткевіч аўтар альбо хэпі-энду, альбо чагосьці вось такога. Ну, ёсць тэорыі канспіралагічныя пра спецслужбы, якія выкралі скончаныя 3-4 том «Каласоў пад сярпом тваім». Я думаю, што Кастусь Каліноўскі і Алесь Загорскі, яны там жа, дзе Гервасій Валіваха. У версіі Караткевіча яны альбо мусяць выйграць паўстання, альбо як яны выйграюць паўстанне, мы ведаем, адпраўляючыся на фільм «Тытанік», чым скончыцца фільм «Тытанік». Мы ведаем як бы гістарычныя падзеі. Але можна завесіць як бы у... Вальтэр тое самае зрабіл у 18 стагоддзя з паэмай «Жанна д'Арк». Ну, у сэнсе арлеанская, это самая цнатлівіца. Ён спыніў яе ў апафеозе славы, драйвы, максімальнай радасці жыцця гераіні. Ён не напісаў пра тое, як ёй здрадзілі, як яе здалі ў палон, прадалі і аддалі ў палон, як яе спалілі. Ён напоўніў жыццялюбствам гэтыя старонкі. Таму, слухайце, атракцыён «Беларус пахваліў беларуса і не памёр». Вельмі раю вам некананічны, сімпатычны погляд на Караткевіча, мой сусед Караткевіч Адама Глобуса. Дазвольце я абзац працытую. Калі ласка. Романтызм. Паэт Уладзімір Караткевіч захапляўся рамантызмам. Ён любіў 19-е наскрозь рамантычнае стагоддзя, пісаў пра герояў паўстання, якое загарэлася ў 1863. У кабінеце Караткевіча над сталом вісеў партрэт паўстанца Кастуся Каліноўскага. Таму многія залічваюць і самога Уладзіміра Караткевіча ў шэрагі рамантыкаў. Гэта памылка, бо паэт Караткевіч належыць да іншага часу і зусім да іншай генерацыі. Ён з пакалення постмадэрністаў. Яго наследаванне Артуру Конан Дойлу і Уілку Колінзу, Александру Дюма і Вальтару Скоту постмадэрнісцкія імправізацыі на тэмы, узнятыя велічнымі рамантыкамі. «Я беларускі Вальтар Скот», паўжартам казаў сябрам Караткевіч. У яго, як і мусіць быць, у постмадэрніста ўсё не проста літаратурнае, а яшчэ і тэатральнае, і кінематаграфічнае. Караткевіч беларускі пост Конан Дойл і наш пост Вальтар Скот. У драматычным часе рамантыкаў рэальнага Каліноўскага асудзілі, павесілі і пахавалі на гары Гедыміна, што ў Вільні. У рамане Караткевіча Кастусь Каліноўскі ўсё яшчэ жыве і ўсё яшчэ змагаецца за сваю Беларусь. По-мойму, хораша. Дзякуй вялікі. Ціханя. Калі хлопчык Ціхан узяў у бібліятэцы вот той семітомнік, ну, 8, нават 9, да? 8 Там плюс еще 1. додатковые были, да. Да, 8 плюс Еще 1. зелененький был потом. І з чым у героях Караткевіча, у мужчынскіх героях было найцікавей і найпрыемней сябе атаясамліваць. Вот калі шукаеш для сябе гэты вобраз героя ў падлеткавым узросце, які можна для сябе прыкласці, рок-зоркі якой-небудзь, што рок-зорачнае было, ці не было нічога? У меня может быть крыху не тупово, потому что сама, скажем так,
любоў да зямлі ў Караткевіча ў цэлым такая абсалютна, ну, бескампрамісная і стыхійная, яна проста вот захапляла, тому што яго на апісанні, пейзажы, хаты, людзей, абсалютна, можа быць, не асноўных у раманах там, ці ў аповесцях, яны проста пагружалі ў нейкі такі транс, з якога ты выходзіў крышачку такім ужо перанароджаным. Вось, і для яго вось гэтая стыхія, яна не была вось забіта сялянскай, да? Для яго гэта было той корань, на якім усё расце, і ён, безумоўна, гэта паказваў у вобразах гэтых сялян беларускіх і ў каласах. То бок для іх шляхта, канешне, там больш за ўсё зараз гаворыцца пра гэта вот шляхецкі этас там і гэтак далей, але, ну, скажем так, для яму было, мне здаецца, патрэбна даць вялікую перспектыву на некалькі стагоддзяў, можа быць, там тысячагоддзя, каб не замыкацца вось у гэтым сінхранічным вывучэнні Беларусі, як там замыкаўся, не ведаю, Міхай Слынькоў у векапомных днях там, ці Іван Мелеш, які ўжо прабіваў там дзіркі ў 20-е гады, і ўжо гэта лічылася тады вялізным прарывам, там сказаць адно слово пра рэпрэсіі, там згадаць людзей, якія былі расстраляныя, згадаць пра сколькі сялян там пазбавіліся сваёй зямлі, пазбавіліся свабоды і гэтак далей. Гэта был такое дысідэнцтва, якому, в прынцыпе, быў сучаснік Караткевіч, але ён прабіваў вось гэтыя дарогі яшчэ далей. І яму патрэбна была ўся спадчына, яму патрэбны былі песні, яму патрэбны быў арнамент, яму патрэбна было народнае мастацтва, тэатр, там, батлейка, все, увогуле, все, прыносьце сюды, вось, высыпаеце на стол, вось, хай оно тут ляжыць, ешце, бярыце, вось, вам хопіць надоўга. І гэтым чынам туды трапляла і шляхта, туды трапляла і магнатэрыя, туды трапляла 16, 15, 17 стагоддзя. Вось, і, ну, для мяне вот менавіта герой, гэта вот зямля і стыхія, і перспектыва, якая адкрываецца пасля таго, як ты прачытаеш, і гэта ўсё. Канешне, там на тым перыядзе падлеткавым там чыталася пра каханне, пра вось гэта разбітыя сэрцы, канешне, з все гэтыя метрэнгі, і... Майка, Алесь. Канешне, да. Паляванне, некія баляванне побач з паляваннем. Ну, дзікія баляванні з дзікім размахам. Вось гэты размах стыхійны, ён, конечно, заўсёды мяне захапляў у Караткевіча. І ў паэзіі таксама. Ну, гэта ж проста вот такая выбуховая хваля ідзе. Ну, это немагчыма гэтым не захапіцца. Выбуховая хваля і адсутнасць казённага патрыятызму, да? Бо Абсалютна, гэта... так. Сергею, а як лічыце, наколькі форма, якую ён абірае для таго, каб казаць пра істотнае? Форма псеўдагістарычнага дэтэктыву, бо дзікае паляванне нашмат больш складанае, альбо гістарычнага раману, наколькі яна адыграла забаўляльная гэтая форма, да? Калі ты ўвесь час гэтага чытача з усіх бакоў там пінаеш, наколькі сюжэтная вельмі. Наколькі гэта адыграла сваю ролю ў тым, што ён, не стаўшы народным, ёсць такі добры парадокс, што Владимир Семенович Караткевич не дарос да таго, каб быць народным пісьменнікам Беларусі, як і Міхась Стральцоў, мне здаецца, два самыя абдзеленыя ў гэтым плане увагай, стаў народным, стаў самым любімым. Наколькі гэтая форма у той час, калі ён з'явіўся, рэзанавала, да? Наколькі гэта было важна. І ці праўда, што Караткевіч культавы аўтар для майстроўні, для тутэйшых? Як яно там? Як яно напраўду было? Ну, напэўна, он проста з'явіўся ў той момант, калі была вялікая грамадская патрэба ў нечым такім. Там была вялікая лакуна, вялікая пустка. І
якая проста на яго ніхто не быў асабліва падобны ў гэтым. Такой літаратуры, як ён, ніхто толкам не пісаў. Былі нейкія гістарычныя раманы, у тым ліку там пра нейкія ранейшыя гады, але не прыйшлі незаўважныя, таму што там была такая псеўдагістарычнасць, і сюжэтна яны, можа, былі не захапляльныя. А ён спалучыў вось гэты сюжэт, такі не горшы там, чым у Сенкевіча, і дадаў яшчэ нейкі місійны зарад, вось гэты адкрыць кантынент, адкрыць каралевства Беларусь уяўнае, якое ён зрабіў з уяўнага абсалютна для нас сёння рэальным. І, напэўна, проста была урадлівая глеба, на якую гэта ўсё вельмі добра склалася. Тое, што ён не стаў народным як бы афіцыйна, таму што гэта абсалютна не ўкладалася ў тыя афіцыйныя ўяўленні пра тое, што гэтыя беларусы мусяць быць. Гэта пачалося яшчэ ў 20-е гады, калі там таксама такія былі папаўзнавенні, там такую рамантычную гісторыю беларусам даць, што там яны былі, там і была і дзяржава, і статуты, і скарына, і там залаты век, і такое ўсё. Пасля гэта моцна ўсё крытыкавалі, а пасля знішчалі і каралі за гэта. Значыць, это тады, калі проста ўзнікала гэта новая беларуская дзяржаўнасць, хай сабе сацыялістычная ці псеўдадзяржаўнасць, гэтая ніша павінна была быць запоўнена неяк. Але пасля яна была залітая такім бетонам савецкім, і паўстагоддзя нічога не было. Але пасля зноў гэты бетон паабсыпаўся, і зноў тая патрэба пачала ў людзях узнікаць, а ў яго была патрэба гэта стварыць і напісаць. Ён знайшоў свайго ўдзячнага чытачоў. Што такое культавы, я не ведаю, што канкрэтна можна разумець пад гэтым тэрмінам. Культавы, не ведаю. Але тое, што з майго пакалення шмат хто проста сапраўды быў перш за ўсё як бы укушан Караткевічам, і ад таго ўсё пайшло, это праўда. Калі гэта прызнак культавасці, окей, за там можна В тым сэнсе, што ваше пакаленне прыняло вось гэты канструкт, аўтарам якога выступіў Караткевіч. безумоўна. Вот гэта, калі мы гаворым пра уяўную Беларусь, вот як зямлю пад белымі крыламі, з замкамі, з Алесем Загорскім, з абсалютна месіянскай ідэяй, якой заканчваюцца каласы, бо Алесь там піша свой гэты верш і думае, што добра было б яму, Алесю Загорскаму, зараз загінуць за ўсіх, сваёй смерцю выкупіць грахі ўсіх. І ты думаеш, Господи Боже, это князь Христос нейкі тут нараджаецца перад намі, і вот такі канструююцца героі. То бок, вот это вот Беларусь, высокая, высакародная, гістарычная, напоўненая вот гэтымі прыгожымі людзьмі, яна зарэзанавала для вашага пакалення. Ёсць яшчэ адно заканчэнне, ёсць эпілог, ці тое, што лічыцца эпілогам, сіняе-сіняе, які, па-мойму, самы пранізлівы, самы моцны, эмацыйны і пачуццёвы Караткевічаў тэкст, які страляе проста ў сэрца так, што ты проста... Я першы раз прачытаў, проста я там слязьмі заліўся, і, напэўна, зараз бы пачытаў, было б тое самае. Хоць там няма нічога, ні гераічнага там таго, ні сяго, але там вось такое, проста такая канцэнтраваная эмігранцкая туга па страчаным раі, а там напісваецца як страчаны рай, вось ляжыць у гэтых пясках пустыні, Ясюкевіч. І вось гэты тэкст, па-мойму, нумар 1 для мяне сёння Караткевіч. І там няма ніводнага лішняга слова. Вот у яго там, калі ў каласах, там столькі лішніх словаў, і старонак, і проста, што ой-ой-ой. Але тут проста такая канцэнтрацыя болі, любові, эмоцыі, што она проста прошивая насквозь. Абсолютно подзяляю. У мяне ёсць найулюбёнейшы кароткі сумны і найулюбёнейшы кароткі абсалютна шчаслівы твор Караткевіча, калі абсалютна шчаслівы гэта блакіты з золата дня, дзе яны ў шчаслівым каханні на плыце плывуць, то
ні на чым таксама сінімі слезамі заліваўся сінім полымем, як бы гарэл гэтай некалькі староначак чытаючы. Бачыце, лёгка схапіць за хвост Сенкевіча і перанесці гэтую польскую шляхецкую традыцыю. Зараз наша, дарэчы, будучыня, калі ўсё ў нас добра скончыцца, мы доўга будзем шляхецкую, як бы такую з небяспекай права кансерватыўную версію гісторыі расказваць. Зараз самыя модныя ў Польшчы выбуховыя кніжкі нон-фікшн, яны рэабілітуюць сялянства, якое стагоддзямі чакала сваёй чаргі, заслоненыя як бы цудоўнымі шляхецкамі, а народ ён же не бывае з адной шляхты ці з адных сялянаў. А ў нас гэта ўжо даўно было, але спаскуджана з савецкімі стэрэатыпамі. Вось не ведаю, будучыя нашчадкі, як гэта будуць расхлёбваць. Альбо рэабілітуюць Мележа, і ён зробіцца абсалютна культавым, але ў сялянскай версіі, альбо з нуля, але ўжо абапіраючыся і пярэчачы Караткевічу, такое посткараткевіцкую сялянскую прозу і нон-фікшн будуць пісаць. Але як бы так мімаходам я пра іншае. Чытаючы да Сенкевіча Экзюпері проста варта было дадаць, і атрымліваецца сіняя з усёй гэтай пустэльняй, з усімі гэтымі зорамі над пустэльні. Мы ведаем паходжанне гэтага космаса. Караткевіч не саромеўся цытаваць і красці не толькі ў найвышэйшых класікаў. Ён абажаў Дюма і не пачынаў як бы пісаць, не начытаўшыся «Трыма мушкетёрамі». Самыя незручныя для мяне радкі, бачу таксама чалавека, які любіць спяваць хрысціянскі тост за ворага, там, дзе вось сапраўдная і несапраўдная кроў з'яўляецца, вот так мяне гэта штосьці ўнутры перашкаджала за кансерватыўнае, за нацыяналістычнае. А потым я зразумела, адкуль ён мог гэта сцягнуць. І пабачыўшы сярод кніжак у пакоі Караткевіча побач з чаканым Грынам, чаканым там Сенкевічам і гэтак далей, Мауглі, ўсё стала на свае месцы. Мы з табой адной крыві, ты і я, і гэта ўсё як бы нізкае робіцца высокім, дзіцячае робіцца дарослым, усё гэта гарманічна ураўнаважваецца, і я не ведаю, як гэта робіцца. Ну і ёсць яшчэ лабавы прыём. Кожны лектар, кожны рытар гэта ведае. Можа быць, ён ім тлумачыцца. Літаратар, які аж так на галаву лепей за ўсіх пісаў і блізка не мае такога міжнароднага прызнання, як іншыя літаратары, лепш за якіх, прыцягальней за якіх, з большым нервам за якіх ён пісаў. Я да чаго? Хочаш мець эфект? Ну, пахвалі сваіх вучняў, сваіх студэнтаў, зрабі камплімент сваёй аўдыторыі. Давайте я вам цэлы разгорнуты комплимент прочитаю. А вы ўсе на памяць ведаеце, можете мне дапамагчы. На Беларусі Бог жыве, так кажа мой просты народ. Тую праўду сцвярджае раса ў траве і адвечны зор карагод. Тую праўду сцвярджае упартасць хваль і продкаў запавет, і мовы залатая сталь, і нашых дум сусвет. Тую праўду сцвярджае ўсё зноў і зноў, усім лёсам, няхай спакваля. У хмарах дубоў, у вясёлках агнёў, купальская наша земля. І няхай давядзе мне іншая кроў, што брашу, як сабачы сын, а няма нідзе вярнейшых сяброў і
прыгажэйшых жанчын. Уявіце сабе, як на іншыя мовы паэтам гэта перакладаць, маючы на ўвазе сваіх суайчыннікаў, сяброў і каханых. А няма нідзе, толькі беларусы, а няма нідзе вярнейшых сяброў і прыгажэйшых жанчын. Гэта край раскрытых душ і дзвярэй, гэта край твой дом і сабор. У нас 20 з лішнім тысяч рэк. Свая эпоха ўсё-ткі адбілася і плаціў па рахунках сваёй эпохі Караткевіч у найлепшых тэкстах. У нас 20 з лішнім тысяч рэк, 11 тысяч азёр. Нам ёсць што піць, з-пад мосткаў ліць, чым палі свае акрапіць. А як давядзеш, што ёсць нам дзе і ворага утапіць. І тая памяць жыве не ў царкве, а ў кожнай жыве галаве. На Беларусі Бог жыве, і хай сабе жыве. А калі ён шле на нас кару і гнеў, ну што ж, мы з ім свае. У вяршыні самых гонкіх дрэў маланка з неба б'е. У вяршыні маленькіх і ніцых дрэў маланка ніколі не б'е. І пра тое кожны пяе салавей росным кветкам у роднай траве. На Беларусі Бог жыве, і няхай да веку жыве. Ведаеце, ёсць у Караткевіча, пакуль не запляскалі ад прасякнутай пафасам, зараз апушчу гэта ўсё, ёсць у Караткевіча агульнае месца, якім ён затыкае дзіркі, калі кепска штосьці інакш зрастаецца. Вот словом Бог ён карыстаецца направа і налева. Можа, чысцей толькі Владзімір Нікляеў, а можа і не чысцей за Караткевіча. То ён распяты за ўсе мільёны двуногіх, так? То сёе, то гэтае пра Бога. З аднаго боку можна казаць пра атэістычную эпоху, уже не страшна, да, такімі метафорамі балавацца. А з другога боку само гэтае беларускае свяшчанадзейства ператвараецца ў светскую рэлігію, і Караткевіч свядома штосьці такое стварае. Карацей, ну, аўтапартрэт гэта. На Беларусі Бог жыве і хай сабе жыве. Наіўныя, недальнабачныя сучаснікі не ведалі, што Караткевіч напісала аўтапартрэт. Як і быў, ёсць, буду. Апошняе пытанне, будзем паціхеньку заканчваць нашу размову. Чула такое меркаванне, што вот ёсць мы все, так ці інакш, дзеці Караткевіча. Што пакаленне тутэйшых, которому зрэзаніравала, і яны нам стварылі незалежную дзяржаву, прабілі гэтую незалежную дзяржаву, пра што можна заўтра будзе паслухаць. Ёсць пакаленне Андрэя, якое вот узяло кніжкі і нешта там павярнулася. Ціхан з 5 фармулярамі. І вось гэтае пакаленне, выхаванае на шляхецкім высокім міфе, на вот гэтых высакародных учынках і гэтак далей, якое апынулася ў быкаўскіх умовах. Вот мы ўсе такія высакародныя, з каштоўнасцямі, там, не ведаю, залатога нейкага стагоддзя, з аднаго боку. І людзі, у якіх няма гэтых каштоўнасцяў, але ёсць дручок з другога боку. І што нібыта наша часовая, не хацелася б казаць параза, тое становішча, у якім мы ёсць, гэта віна Караткевіча. Трэба ж знайсці зараз вінаватага. Віна Караткевіча. Неправільна ён нас выхаваў. Як вы лічыце, наколькі гэта ідэя слушная, і ці наспеў момант для нас пачаць канструяваць нейкі посткараткевічаўскі міф? Думаць пра тое, што гэта, што трэба зрабіць нейкі наступны крок. Мне здаецца, што калі б не было караткевічскага міфу ў нас, то мы бы не вытрымалі бы быкаўскія ўмовы. Тут такая штука пра два канцы, тому што, ну,
Караткевіч дае перспектыву вечнасці, вось нават калі гэты верш згадваць, да і іншыя. То бок, Беларусь вечная, беларуская мова вечная, беларуская гісторыя неабдымная, 10 тысяч азёр, рэк яшчэ больш, людзей выдатнейшых проста мільёны, там ён распяты увогуле за мільярды двуногіх. Карацей, вечнасць у нас была і ёсць і будзе. І з гэтай нагоды глядзіш на складаныя ўмовы ўжо так, выцягнем кшталту, выцягнем. Пераканструяваць гэта ў умовах вайны і, можа быць, яшчэ адной новай вайны, і Бог ведама, колькі іх яшчэ будзе, тут невядома, што і як. Можна, канешне. Па-першае, варта было б менавіта гэты падвалены міф караткевіцкага вызначыць. Што гэта такое? Не ў агульных словах, а, можа быць, неяк больш структурна, каб разбірацца, што там, дзе, можа быць, прагніло, можа, штосьці новае трэба там закапаць і падперці. Але ў цэлым ён пакуль што працуе, як казаў мой сябра калісьці ў 2020 годзе, пасля нейкага мітынга Мірык Лазоўскі, не трэба нічога мяняць у механізме, які добра працуе. Ось такая думка. Дзякуйте. Я б сказаў, перш чым як бы дэканструяваць, адштурхоўвацца, Караткевіча варта было б лепей прачытаць і глыбей зразумець, бо мне здаецца, што пад абаянне Караткевіча, пад энергетыку Караткевіча вельмі лёгка трапіць, і ты ўжо укушаны. Так, Сергей сваю версію расказваў, я просто прачытаўшы там у свае 14-15 каласы, адначасова неяк так ад камуніста-гісторыка пачуў пра глобалізацыю, пра тое, што мовы знікаюць, хутка будзе ў нас расійская і ангельская. А я свежа укушаны. Я гэтаму Мікалаю Івановичу 2 апошнія гады ў сваей рускамоўнай школе пачаў на уроках гісторыі і грамадазнаўства па-беларуску адказваць. Мяне ненавідзеў Мікалай Іванович, мяне ненавідзелі аднакласнікі. Я вельмі кепска валодаў беларускай мовай, у дадатак як бы ў мяне атрымлівалася, як атрымлівалася, але жаданне давесці і жаданне, што штосьці вельмі слушнае я пачуў, прачытаўшы каласы, яно з'явілася. А вот да таго, што даследаваць і што прачытаць, я б вот гэтага песімізму, я б гэтага аптымізму і жыццелюбства не губляў. У абсалютна быкаўскай сітуацыі адбываецца ладдзя роспачы, давайте пагодзімся. Героі плывуць у сканструяваным гэтым антычна-хрысціянскім пекле праз гэтае возера пад нізкім скляпеннем. Што робіць Гервасій? Ён пачынае лабаць пахабныя песні, а яму палачанін робіць заўвагу: што ты такое робіш, як ты можаш, помніце, да? А калі Іван жахлівы і гэтак далей штурмаваў Полацак, ты таксама там... Добра, не буду, як той Рабіновіч, сваімі словамі пераказваць Караткевіча. Тады мы, прынамсі, былі пад сонцам, да, тут такая цемра, такая свінячая цемра. Кінь, чалавек носіць сваё неба з сабою. Не стамляюся, у мяне ёсць занудная місія усім нагадваць. Дзякуй, што інтэлектуалы з лятучага універсітэта сабралі беларускія цытаты.
і цытатнічак маленькі выдалі. Але як выявілася, мы беларускую мову, мы беларускую літаратуру ведаем не па кніжках, а па цытатніку летучага універсітэта. Цяпер паўсюль пайшло, кожны чалавек носіць сваё неба з сабой. Не гаварыў Владимир Караткевич і ягоны Гервасій гэтага слова кожны, бо чалавек для Караткевича страшэнна нагружаная каштоўнасцямі, слова да яго яшчэ дарасці трэба. Дзеля гэтага Христос прызямліўся ў гародні, напісаны: лёгка ахвяраваць сабой, будучы Богам, складаней не маючы гэтага бонуснага жыцця. Калі ж у нас пачнуць кананізаваць у чалавеке, да? Нешта такое гучыць. Але я не супраць, канешне, Быкава і той часткі беларускай. Але пакуль беларуская літаратура будзе складацца з 90% беспрасветнага экзістэнцыялізму, кожны аўтар, падобны Караткевічу, будзе на вагу блакіта і золата дня. Сергей. Я думаю, што ніхто нічога не дэканструюе і не канструюе, яно само неяк адбываецца, само нараджаецца супольнымі намаганнямі. І калі так проста паглядзець, вось Андрэй ўжо пра свой досвед беларускасці расказваў. Я тут проста вспомню, што у далёкім 83-м годзе я быў першы чалавек за гады, можа, за стагоддзі, які свой дыплом на перакладчыцкім факультэце Інстытуту замежных моў абараняў па-беларуску. Там у всіх былі выкладчыкаў такія вялікія вочы, мне падыходзілі, вот все, конечно, хорошо, но вот как бы вот на какую-то националистическую не скатились, там дорожку, что-то такое. Ёй! Да. А цяпер паглядзіце, прыйдзіце, паглядзіце, колькі выходзіць. Пераклады займаюць уже амаль што палову беларускай літаратурнай прадукцыі, і пераклады вельмі добрыя. Просто, по-мойму, на Шермана больш номінацый, чым на Кідроіце ў нас. Ну, не, просто кудысьці рухаемся. Вельмі важны момант быў 91 год, які задаў нам новую сістэму каардынат. Як бы там ні было, якая бы там тая беларуская незалежнасць не абароненая не была, але, мабыць, першы раз за всю гісторыю чалавек пад словам «мы» разумее нешта новае, нешта іншае. Уявіце сабе, там, 60-е, 70-е, нашы там выйгралі там у футбол, там, ці ў хакей. Ну, хто такія нашы? Ну, СССР. Іншых нашых тады не было. Для беларуса слова «мы» і «нашы» значыла так ад Беластока до Владзівастока. У адрозненне ад усіх астатніх жыхароў падсавецкіх рэспублік, дзе там «мы» — это былі мы, а это былі сержанты вот, і так далей. Але пасля 91-го ўжо хаця б наяўнасць іншага пашпарта, які аб'ядноўвае ўсіх, хаця б чыста фармальна, гэта ўжо новая сістэма каардынат. І ў ёй нейкія новыя кветкі пачынаюць расці, і новае ўяўленне пра сябе і што такое мы. Это вельмі важна. Ужо як яно, чым яно напаўняецца зместава, то ўжо іншае пытанне. Але калі мы гаворым пра Караткевіча, окей, мы тут сядзім, для нас Караткевіч — это нешта, але паглядзіце на тую няшчасную, тую Беларусь, якая там быкавіяду такую перажывае сёння, там не выкрутку эту. Нязменна пісьменнік нумар 1, які перавыдаецца всімі дзяржаўнымі выдавецтвамі і ва ўсіх топах беларускіх кніжак і пісьменнікаў афіцыйнай Беларусі першае месца займае Караткевіч. Все ў парадку, рухаемся ў добрым кірунку. Дякую. На завершение попросим Андрея про... А я две рэчы на завяршэнне прачытаю. Няхай першае будзе, як можна дэканструяваць Караткевіча, застаючыся ў гэтым самым ягоным свеце, але здымаючы пафас, пераходзячы ад пакалень. Давайте я нават не весь гэты тэкст так скарочана прачытаю. Не называю
аўтара, Марына таксама не называла яго, той же самы аўтар, які Володю Караткевіча на беразе Дніпра напісаў. Паштоўка ад моладзі. Дарагі і любімы Володя, наш заўжды малады літаратар. Гэты радасны дзень надыходзіць, размяняўшы 9-й дзесятак, зараз бы дадалі яшчэ да шчодра. Ты дагэтуль у нашым балоце найзапатрабаваны аўтар, і гэтак будзе заўсёды, хто б і што там не квакаў і далей. Быццам усё ты маеш: вуліцы, шыльды, помнікі, наш прэзідэнт штогадова цытуе цябе ў прамовах, а міністр культуры раіць чытаць штодзённа, каб пераадолець дэпрэсію і дасягнуць гармоніі. Што пажадаць не ведаем. Хочацца нечага новага, але ж адначасова і чаканага, і дарэчнага. Жадаем табе паслядоўнікаў, такіх, як ты заслугоўваеш. На гэтым дазволь завершыць. Застаемся твае навечна. Вось гэтыя 4 радкоў я ў нейкі новы беларускі космас вядзе. Сева Будрыс, фасоўшчык-укладчык. Мая Раубіч, студэнтка естфаку. Стася Рэчыц, фотограф-фрылансер. Юра Братчык, сістэмны адміністратар. Ну і давайте яшчэ одну кніжку, акрамя глобуса, рэкламую, прачытаўшы з яе некалькі радочкаў. Гэта фінальная тэма лібрэтта да оперы. Гэта будзе адначасовае запрашэнне ў нядзелю прыйсці і паслухаць на аргане вялікую беларускую сучасную кампазітарку Вольгу Падгайскую. Гэта будзе цудоўна, не сумнеюся. Уявіце сабе Надзею Яноўскую, Андрэя Беларэцкага. Яны кожны прачынаюцца пасля свайго кашмару. Яна ўжо не блакітная жанчына, развенчваецца апошні жах балотных елін. Ён: не бойся, я любая поруч. Забудь гэты смутак і горыч. Дрыгва праглынула свайго караля, і вольнаю будзе зямля. Яна: каханне, вялікая сіла, свабоду ўва мне ўваскрасіла. Рассеется темра и рухне турма. Свой лёс выбираю сама. Ён: часовая гэта навала, да шчасця мяне рыхтавала, з каханай жанчынаю разам прайсці усё, што чакае ў жыцці. Яна: бывайце, старыя паданні. Легенда, пачатак вяртання мы самі прыдумалі, першы з тамоў, які прывядзе нас дамоў. І разам, чым горш лютавалі нягоды, тым болей святла і лагоды. А тым, хто ўначы не хавае вачэй, світанак зазяе ярчэй. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі за размову. Сергей Шупа, Андрей Хаданович, Тихон Чернякевич. І прыўкрасная мадэратарка Марына Казлоўская. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Літаральна праз 10 хвілін. Літараноты.
Шановные гости прадмовы, наближайтеся, займайте посадочные месцы, бо мы працягваем фестываль вельмі цікавым, суперэклектычным імправізацыйным праектам «Літараноты». Вітайце! Усім прывітанне. Я Уладзь Лянкевіч, я выканую ролю таго, хто расказвае пра гэты праект. Таксама я буду абвяшчаць в паузах гасцей, якія ўдзельнічаюць і гэтак далей. Калі у вас будуць нейкія пытанні, іх все таксама можна задаваць мне, напрыклад. Што такое літараноты? Гэта па сутнасці музыкі-імправізатары, якія практыкуюць інтуітыўную, непадрыхтаваную, неадрепетаваную імправізацыю розных настрояў. Мы самі не ведаем, што чакаць сёння, да? Таму што вось Соніка пасвяціла, мы іграем гэта, вось дожджык пайшоў, ужо іншае, ціск памяняўся і гэтак далей. Мы сустракаемся проста тут і цяпер на пляцоўцы з паэтамі, літаратарамі, якія чытаюць свае тэксты і спрабуем намацаць настроі адзін аднога і спадзяемся, што вам таксама будзе цікава паназіраць за гэтым дзействам. Вось. Так атрымалася, што некаторыя з нас, з музыкаў, а тут на сцэне Роман Жарабцоў, Віктор Сямашка, Александр Порах і я Уладзь Лянкевіч, некаторыя з нас яшчэ і літаратары. Вось, таму час ад часу чытаць будуць людзі, якія толькі што ігралі на інструментах. Так што запрашаем яшчэ раз всіх, і мы паціху пачынаем. І пачынаем мы з таго, што я надзею маску літаратара, я Уладзь Лянкевіч, і пачытаю некалькі сваіх тэкстаў. Банальны паўсядзённы шатан пакінуў дэталі. Цяпер пасвіцца статкам у парку, імітуе ласкавы погляд. Днюе ў прагнілым нутры мёртвага дрэва. Ноччу небяспекую вабіць. Не скарачай дыстанцыю з марнай цікавасці. Навошта падманам спрабуеш у потай глынуць чужую бязважкасць? Рэдкае святло ліхтароў усё адно не ўтрымае цябе ад падзення. 365-ю другую спробу зранку будзеш выпрошваць у заваленага гарызонту. 365-ю другую спробу зранку будзеш выпрошваць у заваленага гарызонту. 365-ю другую спробу зранку будзеш выпрошваць. Зранку будзеш выпрошваць. Зграі пацукоў прыручыў бурмістр. На кожнага з нас з дзяцінства складзены пратакол. Лоўча пацукоў выведзе нас за горад, каб танчылі мы ў пячорах і неба з усіх бакоў. Я скачу пад гукі флейт, хоць невядома, што далей. Каб загаіўся на запясцях след, танцую абязбольвальны балет. Рух заместа слоў. Гуляў па натоўпе рэхам, потым кудысьці ўверх адправіўся шчуралоў. Свет вакол замоўк, кожны з нас стаў флейтыстам, гатовым, каб урачыста вярнуцца назад дамоў. Я скачу пад гукі флейт, хоць невядома, што далей.
каб загаіўся на запясцях след. Танцую, танцую абязбольвальны балет. Я скачу пад гукі флейт, хоць невядома, што далей. Каб загаіўся на запясцях след. Танцую, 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 абязбольвальны балет. Танцую. Калі яна набліжаецца, стаяць скаваны, не заводзяцца аўто. Зледзянелыя птушкі падаюць, прабіваючы лабавое шкло. Рассыпаюцца пырскамі пад нагамі, хрумсцяць пад коламі пагатоў. Мы з табою смяяліся галасамі дзяцей у дварах закончаных школ. Не даляцеўшы да неба, смех застываў між галінаў і правадоў. Нават апошніх паверхаў не дасягаў, быццам холад схапаў за хвост. А потым я дзеля жарту па дурасці прывязаў да ейнага экіпажу рукавы уласнага паліто, і мяне пацягнула у невядомую поўнач, проста да самага ранку на святло поўні у снежным кірунку. І яна ўзяла мяне ў свае карункі. А тут марозу занямела шчака. Але я не захутаўся, падставіў другую. І толькі калі састыў амаль да нябожчыка, я зразумеў, гэта яна так цалуе. Хацеў быў адмовіцца, адгаварыцца, з абдоймаў вызваліцца, але заместа слоў у галаве круцілася толькі табліца множання. Бязглузды, халодны хлопчык, скрадзены і пераможаны. Бязглузды, халодны хлопчык, скрадзены і пераможаны. Я обморозил руки об ваше ставление. На табе не сыходзіцца касцюм чалавека, покаецца па швах. Ты страціўся, парасплёскаў сваё. Дачакаўся гукавога сігналу. Дачакаўся гукавога сігналу. Не выдам сакрэтаў, таямніца не лезе праз горла. Вочы шклянеюць. Сляпы дождж залівае. Праз прачыненыя дзверы у пакой запаўзае гара. Жыхары свежых падданняў шапталі: зямля кладзецца не пухам, а цісне грудзі, ды неяк па-свойску, нібы кот. Вуркоча, вуркоча, вуркоча. А ўстаць усё адно не дае. Вуркоча, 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 а ўстаць усё адно не дае. І кожны шнар на твары, ён твой, ён цёплы. І кожны шнар на целе,
Ён успаміны, ён ружавее, пульсуе з мінулага ў цяпер. Дзякуй. А зараз сюди запрашаю новую кроў, так бы мовіць. Ёсць літаратары і літаратаркі, якіх яшчэ час ад часу можна ўбачыць у фейсбуках, але на сцэне чытаюць рэдка. І вось зараз такі выпадак. Лічыце, кожны выступ дэбют. Таксама ведаю, што наступная літаратарка наведвае школу маладога пісьменніка. Яшчэ такія ініцыятывы ёсць у Беларусі пад патранатам Міжнароднага саюзу беларускіх пісьменнікаў ладзіцца такая школа. Таму, калі хтосьці цікавіцца гэтай ўсёй справай, сачыце за абвесткамі, у іх бываюць новыя наборы. Вось, і запрашаю сюды паэтку, арт-менеджерку, музычную журналістку Алёну Варанец. Гэты невычарпальны напой носіць назву роспач. Матэматыка вучыць, што нельга дзяліць на 0. Я не слухаю. Я адкаркоўваю алкаголь і не стаўлю ніводнага келіха. Месца побач, правяраю рукой. Так пачынаецца голь. Ты непраяўлены здымак. Пустыя старонкі ў пашпарце, які вымак. Ты белы след пасля выкіпелай вады. Сверб непрысутнасці ломіць і выкручвае правады. У левым куце рабра пакідае проядзь. Росціць кару пустэльніка пад хрыбтом. Начны 64-й, праязджаючы праз мой дом, не спыняецца, і з яго ніхто не выходзіць. І калі тут з'яўляецца голас, яго чутно ледзь. Так няўлоўна, як падае снег на плячо зімы. Мне амаль не даходзяць сігналы, але гавары. Пачынаецца час ціхіх рухаў і ноч на двары. А мой сон выпадкова застаўся ў цябе на вейках. Я сядаю ў трамвай і цягнуся праз мост па няскончаных рэйках. У ракі колер смутку і цьмяныя берагі. Выглядае адчайная ідэя ісці на гукі. Я ўжо памятала гэты тон. Неўтаймоўны, гулкі, дзе губляюцца паўзы і трошку скрупуць вярхі. Всё выразней чутно знаёмыя інтанацыі. Мой квіток дагарэў. Я выходжу на безназоўнай станцыі і зусім як в дзяцінстве чуецца пах іргі.
Я гляджу на цябе і расшпільваецца паліто. Пролезае ў шчыліну радасць, зрываецца з павадка. Ёсць яшчэ шанец злавіць, але хібіць. Чапляецца за рукаво рука. Всё пачыстую відно і кладзецца на стол. Хваля пяшчоты не лашчыць, а б'е наводмаш. Свет правярае, ці мы апынемся здольнымі вытрымаць радасць, пакуль яна носіцца коламі. Я хацела б казаць, да мяне радасць, радасць побач. Зрэшты, досвед. Трымаць свой ланцуг я умею змалку. Назіраць за вадой і не плыць. Лёс вагаецца, разважаючы, што рабіць. Ён падкідае манетку і зноў выпадае кідаць мне палку. Надта свабодны ашыйнік усёю вагою вісіць на карку. Бачыш, усярэдзіне быццам рыса. Так, дакраніся, калі не грэблівы. Толькі гэта не рэбры, а след ад шын. Шолах машын закалыхвае ў сон аорту. Трэск. І каго тут вынесла на дарогу? Траса. Не могуць паставіць нават самых банальных знакаў. Чарговы ўжо не барака, нажыў нечакана на помнік з базальту. Штодня ад асфальту цішком адскрабаюць дзесьці, кагосьці. Паэзія сёння ламае косці, каб заўтра яны зрасліся па-новаму. Калі разабрацца, што яму ад пары дакладных слоў? У пытанні асноў чалавек як
крупіна кашы ў агульнай масе. Проста кагосьці ў мясе цікавіць фарш, а кагосьці прожылкі цягне ў абдымкі нажа і ніколі не досыць. Ціхая душа выходзіць парам пакеціку з выразкай. Як расказаць адбіўную майго сэрца? Вогнішча грэецца, хутка пачнецца. Кухар нясе патэльню, марынаваць давядзецца даволі доўга і як мацней. Гожую частку трэба саліць шчыльней. Намацайце самую тонкую жылу, трымайце пад ёй далонь, прыбаўце агню, убаўце агонь. Дзякуй. Дякую, Альона. Зараз сюди запросимо таксама паэта. Ведаеце, у абазнаных колах усе ўжо даўно чакаюць кніжку гэтага літаратара, а ён усё ніяк і не выдасць і не выдасць. Вот таксама кажа, чытайце мяне ў Фейсбуку. Ён таксама перакладчык з нядаўняга часу з літоўскай, прычым без пасярэдніцтва. Ну, вы ведаеце, усе беларусы ўжо раскіданыя і вымушаныя вучыць арыгіналы тых моваў, дзе жывуць. До нас з Вільні прыехаў Ціхан Чарнякевіч, паэт, літаратуразнаўца, даследчык, перакладчык, карацей, запрашаем сюды. Дзяцінства, радзіма з вялікай літары. Кожны раз, ідучы цёмным завулкам, я думаю, зараз хтосьці падбяжыць і ўсадзіць нож. Вось і ўсё. Вось такі верш. Альгерду Юлии Максиму Богдановичу. Вы съехали и покинули мне свои дрэўцы. Дзеля праўды, я невялікі арнітолог, ці як там называюць людзей, што гадуюць дрэвы ў гаршках. 2 гады мы назіраем адно за адным,
Я нібито і не забиваюся, поливаю там, мию листья, кратаю пальцами землю, проверяю, чи не засохла. Але зеленина поводить себе як хоче. То жухне раздражненная, то усміхається, то помирає цілими галінками, то мовчить. Не зрозуміє, чого їй треба. Месяц за месяцем я меняю покои, регулюю доступ повітря, температуру, світло. Все равно ніякої стабільності. Може тут щось з повітрям, світлом, температурою? Може щось не так з землею? Але недавно у одним горшку виштовхнулася кветка. Нечакана і хутка. Ніби динозавр приузняв голову і поглядів на нас у ложку. «Гляди, котик», – сказав я жонці. Відать, з того, що я робив, не все було непотрібно. І в нашому домі з'явилися кветки. При гэтым мы ще не померли. Віленські супермаркети. Паўсюль свае недахопы. Асабліва ў Максіме. Пастаянна чагосьці бракуе. Пры гэтым нібыта ўсё ёсць, але браць нічога не хочацца. Люблю Lidl. Добрыя круасаны і шакаладкі з фундуком за 0,99. З другого боку, не пакідае ўражанне, што Гасподзь кагадзе прайшоўся фуганкам, потым усё памылі і стала роўненька. А пра старую Еўропу нагадваюць толькі нязручныя кошыкі. Краму Норфа наведаў пакуль адну, каля тэлевежы. Хіба там толькі можна было заспець Уолта Уітмена сярод гнілых мандарынаў. Яўны дыскаунтер для старых дыжжакеяў у пошуках дыжэстываў і тавары, прыціснутыя да сцяны нямымі запытаннямі пакупнікоў. «Get the fuck out of here», шторазу гавораць мне вочы касіркі і кі на раёне. «I was saying let me out of here before I was even born», па-дыяканску сціпло адказваю пакі і пакі. У цэлым я не чужы рытуалам, але ў пэўных выпадках плюсаў не так і шмат. Напэўна, мне максімальна камфортна ў Рымі, дзе заўсёды пуста і можна колькі заўгодна місіянерстваваць забітым птушкам і выпушчаным вантробам, адпачываць сярод садавіны і гародніны. Ды ў кавунах не пабачыш гарсія лоркі. Адно часам аблічча сябра, якога няма. Аднак я не адзін з падобным жыву. І тым не менш я дзякую ім, маім суразмоўцам, прыправам, слоікам, мокраму тварагу, майму сябру пластыкаваму сыру і сяброўцы мёрзлай каляровай капусце. І заўсёды весёлы і нагружаны іду дамоў. Бо чаго ў гэтым горадзе толькі не купіш, каб не ісці дамоў. Tom Waits Blues. На таблоці 25, толькі п'яніцы не спяць, дэфілююць з-пад двары, берагут цяпло ўнутры, цыгарылы і скотч ром, як ты знойдзеш дом.
ты чуешь спев ці стон, озернися на свой дом. Фуры едут у Меденинкай, фуры едут у Каменный Лог, а ты недзе ў неба край загорнулся и залег. Ты упал и ляжишь под мостом, хай приснится тебе дом, дом. Паветра між пальцамі здзіўляе. Хіба можа быць штосьці паміж, калі ўсё запоўненае табой? Ты як закаркаваная аптэчная бутэлечка. Можна глядзець на святло, пералівы субстанцый, змены станаў выдуманага сусвету, неварожага, непранікальнага. Я магу толькі выпіць сябе і падкінуць у вышыню і пачуць звон шкла у вышыні. Ты пачынаеш дыхаць часцей, часцей і часцей, скаланаешся, як адрываешся ад зямлі, і ўрэшце паволі ляціш. Так спакойна і глыбока сканчаецца фаза хуткага сну. Стомленая маленькая птушка пад тоненькай коўдрай, заўсёднымі вокнамі насцеж. Вокнамі ў чорны свет, які нам нічога не вінен. Прачынаешся ў халодным клімаце, праводзіш рукою па твары, вада. Твоё дыханне, сны, прыкметы будучыні кандэнсаваліся. Бо тое, што па-за табой, шукае цёплае, шукае кім укрыцца. Вецер усю ноч галасіў, а раніцай устанеш, за вакном белы кіт скандэнсаваўся ў горад. Дзякуй Ціхану вялікі, гэта быў Ціхан Чарнякевіч. Давайте яшчэ раз падтрымаем. А цяпер таксама таварыш, паплечнік па літаранотах, музыка, паэт, даследчык беларускай музыкі, у прыватнасці джазу, аўтар класных перадач на гэтую тэму і не толькі. Віктор Сямашка, калі ласка. Дякую. Буду дзяліцца свежачком. Акурат верш быў напісаны па вяртанні з прадмовы ў Познані.
якім пераспевам перастаць гэты перадзень. Спераду папярэдзілі пра расстанне праз расстрэл. Чырвоны штандар у дзявочым альбоме стрыечныя бабці, складзены в арыгінале швайцарскім сіндыкатам. Яе не стала ў 84-м пасля майго таемнага схросту. У віцебскай панельцы на вуліцы Петруся Броўкі трамвай адтуль мог бы ісці ў Познань. У сівыя кусты на стадыён зарослы, ці да куртызанкі, што прыкідваецца карыятыдаю, смокча пад гаўбцом вінаградную гронку. Як я хмялею тваёю мудрасцю, крочачы, едучы ў безруш і ў нонсенс, наўпросту прамяністую пераменлівасць, молячыся бацькам-аднагодкам, абарваўшы рамення праз ростань да спатольнага спаткання без скону, да празрыстага ўваскрасення. Але спазняюцца составы чарнай ганчы. На патыліцы рану намацаў, чытаючы, як пад дубам ляжаў куб, а пад кубам архітэктон Казіміра Малевіча, канцавое прыстанішча. Нібыта наадварот гартаю гісторыю мастацкіх стыляў, ад метамадэрну да першабыту. І на нашых вачох такія ж напластаванні. Праз іх назіраем няўлоўную сучаснасць, што расшчапляецца непераадольнай сілай. Лепей накинь что-нибудь. Дякую, музыкі ведалі, дзе трэба скончыць. Вельмі дакладна. У нас такая трохчастковая композиция, карыстаючыся прывілеем музыканта. Жмурыцца ноч у ліпені, зіхаціць нясонечным зяннем, скрозь шчыліны ў кронах, мора наўкола. З гары якой-кольвек погляд схопіць яго паласа, дзе маторы дзяруць абалонку, узбіваюць у пену матэрыю. Пунцовыя рукі плыўцоў разграбаюць вадкую соль, іх вочы глядзяць на іх плечы папераменна і з гонарам. Смываецца шрыфт на паперы, аловак выпроствае літары, рыхтык контуры горада ў неразрыўную лінію. Раптоўны чабор табе стане паштоўкай зайчыны. Водным трамваем іду,
пра зброю Марыі. Хаджу вялікім морам, толькі цяпер заўважыў, кашуля важка сіняя, нагавіцы ды боты пяшчотна-пясчаныя, вейкі, голкі, валасы, пена, тулава, ракавіна ў патэнцыі, недастаткова выкручаная. Часам сэрца хочацца выклупаць з-пад жэбраў сцізорыкам. Часам там нібыта мышка варочаецца ды пішчыць, не можа выбрацца. Часам гэта проста газавы пухір, крані шыпам, лопне тут жа. Часам яно ходзіць унутры па гаспадарству з трэскам і шоргатам. Часам ржавы механізм рыбіць, і метал набывае ажурнасць. Гэта не дождж. Мурашы выпаўзлі на сухую лістоту. Гэта не выдых. Узмах крыла дрозд. Покуль плынь малюе спіралі, дугі, колы, пляміны. Дарога падкідвае зашыфраваныя лісты з бяростай сайсновай кары, прычым другая, як наблізіш да вуха, выдае нізкачастотныя гукі. А вось цяпер ужо цяпер ужо Дякую. І частка трэцяя. Тэкст напісаўся літаральна пазаўчора. Ён даволі такі вялікі, но, думаю, з музыкамі будзе нясумна яго прачытаць. Называецца вельмі сціпла «Месса». Харыстаў свечкі, ён, як цень агню. Пяе кожны волас, завіты за вушы, пяе барода ў прысак, гранатавыя вусны, кроплі на мочках у сузор'ях з заколкамі. Захмелеўшыя басы славяць ягня праваруч. Ці на вадалазных жэстах дырыгента адмыслова адрошчаныя павуціны, лучыць струны ды трубкі, сыплецца каніфолю цельца. Раптоўныя правалы рэха, альбо ўзлёты форта сціскаюць аксамітавыя падлакотнікі, блішчаць капелюшы грыбоў толькі пад месяцавострым хрыбетнікам. Скрозь ночь
слізгоча рака частіни молекул. Бахаўская ДНК на трасцінках і аркушах. Медь стварае напятасць сферы. Харысты ў харастве вабнотаў і тонаў мес сеюць ветер з Бетельгейза. Твары аркестрантаў набываюць характар дрыготкіх фрэсак. Кучаравы цюлень дазваляе адчуць пунцовасць ягоных вантробаў. Так што вальторны і флюгель-горны скручваюцца ў спіралі нерасчытанага почерку. Распахнутыя птахі партытураў гіпнатызуюць рухавыя суквецці на скрыпках. У паветраных пацалунках флейтаў крышталікі ўсюды існыя солі. Вяслуем углыб, хаця хада сама сабой. Сустрэчны аквілён прыручаем контрплынню. Нашыя ветразі каляровыя стужкі, тасёмкі ды ніткі таўкуцца ў промнях мятлікі тэнараў. Хонабарыста мяшае ваду адборных гатункаў, важкую, прахалодную, імклівую. Несіметрычныя вены, пухнатая белашвачка нябачнай кісцю, горла прыкрыла ў росквіт крэшчэнда. Пейзаж паволі стварае выгляд арганізму. Прастора рассыпаецца ў простасць знакаў. Пад вачыма алейныя фарбы пішуць вірам пасланне. Крокі ў такт панад безданню полымя. Узважана кадыкоў механіка, абапертая на дыафрагму. Слоў цыркулят з цьмяных норак галоваў. Праз пячуркі і лункі порыстыя перапоўні. Кветкі на лузе ўздымаюць адно масляное павека. Дакладна як створку рабрыстая раковіна. Парозныя ноздры вядуць дакладна на дно далоня. Піць пранізлівы водар, не адчуваючы пятак. Прысутны санктус, судны Бенедиктус, забудь органные мяхи кита у карамельным смотканье. Муры теплеют подыха, не винить и не винника. И
А зараз таксама вельмі цікавыя госці. Чаму цікавыя? Таму што Віктор Сямашка ўжо з гэтай паэткай супрацоўнічаў, пры гэтым ні разу не сустрэўшыся, і мы все з нецярпеннем, хто ведае, чакае будучага нейкага альбома, который калісьці з'явіцца, для якога Віктор Сямашка напісаў музыку, а там прагучаць вершы аўтарства Вольгі Гапеевай. І вось сюды запрашаецца Вольга Гапеева. Прашу всіх звярнуць увагу, што Ольга Гапеева, акрамя таго, што паэтка, празаік і гэтак далей, яшчэ таксама перакладчыца, я думаю, многія пра гэта ведаюць. І заўтра тут на фестывалі «Прадмова» будзе прадстаўлена цікавая кніжка. Так, у меня все записано. Так. Все записывал. Гэта пад асобнымі коўдрамі, гэта анталогія нерыфмаванай дзіцячай паэзіі. Там, конечно, паэзія не вся для дзяцей, але падабраныя вершы менавіта такія. І мне здаецца, што цікавая праца вельмі, так што завітвайце паслухаць, паглядзець, як гэта выглядае, і заадно паслухаць, што такое Вольга Гапеева ў якасці перакладчыцы. А зараз мы паслухаем вершы Вольгі Гапеевай, калі ласка, запрашаю. Я трошку поправлю Уладзя. Кніжка называецца «На пухнатых лапках». Я думала, ты пра іншую пытаўся. Але гэта моя была дэзінфармацыя, так што гаспадар Лянкевіч тут ні пры чым. Я пачытаю некалькі вершаў, я пачну са старога, таму што мне заўсёды хацелася яго пачытаць менавіта з музычным суправаджэннем. У мяне быў ужо адзін досвед з кантрабасам. Вось цікава, як цяпер атрымаецца з іншымі інструментамі. І сніла яна слова, і прачыналася, і не памятала яго. І было тое слова простым і цэльным, такім, што рабілася ціха і лёгка, быццам цяпер вядома ўсё. І рабілася ўсё зразумелым, патлумачаным і відавочным. І хацела яна прыгадаць тое слова, і шукаючы вучыла розныя мовы, мацала языком дзёслы, свае і людзей іншых, слухала птушак і чула дрэвы, слухала шоргат і чула восаў, слухала ціш і не чула слова. І вярталася тады ў гарады і сядзела там моўчкі, каб не спудзіць рахманае сваё слова. І сярод натоўпу бачыла яна розных і гукала іх: слова, ці ты гэта? І многія ёй адказвалі, і многім яна верыла, бо верыць хацела, бо стамілася, бо доўга ўжо не спала. І пачала сумнявацца, можа, і няма таго слова, каго не пытала, ніхто пра яго не ведаў. Сказалі толькі аднойчы: слова тое будзе апошнім, як прыгадае яго, забудзецца на астатніх і сама станецца словам.
Холоднае ківі ем на сняданак. Колькі дзён да зімы. Сябры ўжо бачылі снег, я ж плятуся ў хвасце, у мяне лістапад. Багоўка на падваконне завальваецца на правы бок. Засынае, ці недзе лапку адбіла. Узгадаць пра сябе, пагадзіўшыся на зазямленне. Поле, што нідзе не сканчаецца, мусіць займець межы. Я адсюль і дасюль, далей чужыя землі. Мотак лепей і меней стомы ад уласнай бясконцасці. Я паўзу па падваконне з адбітай лапкай, ляжу на талерцы халодным ківі. Я снег, што ніяк не прыйдзе, я бязмежнае поле, я колькі дзён да зімы. Жук-кавалік спакусіўся на ланцуг ровару. Прывабіла яго нечым іржа. Быў той колер ці пах, ці падабенства ўласнага цела да невыразнасці звёнаў ланцужных. Ці ўбачыў ён там утульнае месца для вечаровага адпачынку. Падалі ад гуллівых мятлушак, дзяцей і сабакаў, а яшчэ парушынак. Хаця яны падабаліся, бо ляцелі няспешна і без асаблівага курсу, быццам і справаў у іх, а ніякіх, бесклапотныя. Нібы тыя вялізныя парушынкі, што ўверсе. Пэўна, там таполі яшчэ большых памераў. Так думаў жучок-кавалік. Колькі разоў давялося яму прапаўсці па ўтулцы, каб зразумець, гэтае кола замкнёнае. Побач прадрабязіў мураш альбінос і трывожна зрабілася. Усе мы сведчым нечую смерці, чыёсь нараджэння, толькі не ўласнае. На тое даюцца нам блізкія ці далёкія сведкі. Сваім целам вялікім колькіх мурашоў я ўжо падушыла. Вецер узнімецца і пачнецца самота. Любая мова прымусовае падарожжа, дзе ніхто не скажа, дзе быў насамрэч пачатак. Любая мова перакладная. Любая мова страх застацца ў адзіноце. Дзе яна пачынаецца? Ці была спрадвеку прыпісаная ў нашыя целы, якія ад нараджэння спрабуюць забыцца? Душа не бывае самотна, але што ж рабіць яму, беднаму целу? Мурашы нясуць цела суродзічаў. Як здабычу, ці спадзяюцца на васкрашэнне? Што я для іх? Гара, дрэва ці звер? Калі прыгледзецца, толькі і ёсць што пакуты. Гэты свет, быць жывой, адчуваць боль. Як тая аса, што цялёпкалася праз траву, нібы прадзіраючыся праз гушчар дрэваў. Уцятая мурашом, яна ўсё яшчэ спадзявалася дапаўсці туды, дзе бяспечна. Дзе тое месца? Аса нічога мне не сказала. Пад паньком у расколінцы дрэва відавочна, я са сваімі памерамі туды не змяшчуся. Але бы тая аса, я паўзу па адкрытай мясцовасці, дзе кожны момант нехта можа мяне раструшчыць сваім ботам, ненаўмысна. Ці то істотна, дзеянне і намер ухваляюцца ці асуджанымі будуць, як і кожны з нас. Все мы забойцы, каты і здраднікі ў рознай ступені. Але давядзецца тое прызнаць і жыць далей, цялёпкацца праз поле травы, калі пашчасціць пару разоў зірнуць на неба, дзе разам з вечнасцю растуць аблокавыя таполі.
Слімак, сліва і мак, слово і акт, моўны, тактоўны, чароўны, слімак. Мак і сліва, грак і гражына, паміж імі лужына і слімак. Дякую.